Дзень добры, панове! Мястэчка Жодзішкі, а знаходзіцца гэтае мястэчка ў Смаргонскім раёне Гродзенскай вобласці былое вялікае княства літоўскае, а сёння рэспубліка Беларусь. Назова гэтая чыста балцкая. І ў літоўскай мове ёсць такое слово «жыдзеце», што азначае квітнеючыя берагі. Вось, я скажу, што Жодзішкі сапраўды стаяць на цудоўных квітнеючых берагах рэчкі Вілія. Ну, як мясцовы народ называе, Вялля. Ну, ды што? Заглянем на гэтыя квітнеючыя берагі. Наперад! – 1511 год, паважанае панство, у нас адзначыўся на Беларусі тым, што наш слаўны горад Новагрудак атрымаў магдебургскае права на самакіраванне. І ў тым жа годзе, паважанае панство, Мордас Мішковіч, пабудаваў тут замак і заснаваў гэтае мястэчка Жодзішкі. Ну, хто ён такі быў, я дакладна не ведаю, але, відаць, па ўсім хлапец быў празарыты, таму што наш кароль і вялікі князь Жыгімонт I стары у тым жа 1511 годзе выдае яму прывілей гэтаму Мордасу Мішковічу на правядзенне тут таргоў, кірмашоў і на ўтрыманне корчмаў. Ну, адным словам, гандлюйце, працуйце, нараджайцеся, размнажайцеся і жывіце тут на славу нашай айчыне. А праз год, паважанае панство, ўсё той жа кароль Жыгімонт стары дае прывілей жодзішкам на збудаванне тут на рэчцы Вялля яза. Яз, панове, гэта калі перагароджвалі рэчку, каб ніхто не мог без дазволу прайсці па ёй. Ну, карацей, кажучы сённяшняй мовай, тут у Жодзішках быў мытны тэрмінал. І за праход праз Жодзішкі па Вяллі бралі 1 літоўскі грош. Цудоўныя затокі, велічныя гаі, адсюль нашы вытокі, тут нашы карані. Зноў сонейка ўзыдзе, прылашчыць новы дзень. На водным глянцу зранку зайграе светацень там пад белай гарой. І вось гэты Мордас Мішковіч, паважанае панство, ён, збудаваў тут замак, давёў да ладу тут усё, заснаваў гэтае мястэчка. Ну і што? І вырашыў гэта ўсё прадаць. І прадае ён, панове, Жодзішкі ў 1516 годзе Станіславу Осцікавічу. І знаеце, колькі грошай узяў за Жодзішкі? 500 коп грошай. Это, панове, добрая копейка, вам скажу. Ну і вось, а далей, гэтыя Осцікавічы у 1567 годзе тут, будуюць першы хрысціянскі храм. Гэта касцёл. Ну, а пасля ўжо Осцікавічаў сюды прыйшлі магнаты Кішкі, а разам з магнатамі Кішкамі сюды прыйшла і новая рэлігійная плынь. Гэта кальвінізм.
А на той час, паважанае панство, вот под конец 16 стагоддзя кальвінізм быў распаўсюджаны па ўсім вялікім княстве літоўскім, ну, па ўсёй сённяшняй Беларусі. І кальвінізм тады падтрымалі, значыць, як магнаты, так шляхта і мяшчанне. Ну і вось кішкі, будучы кальвіністамі, стаўшы уладарамі жодзішак, запрашаюць сяліцца вось сюды ў жодзішкі прыхільнікаў кальвінізму. І вось, паважанае панства, пад апекаю магнатаў кішак вось сюды ў жодзішкі пачынаюць з'язджацца кальвіністы, сяліцца тут, будаваць тут хаты, заводзіць вось гаспадарку. І тут на пачатку 17 стагоддзя быў створаны адзін з цэнтраў кальвінскага брацтва. І тут, паважанае панства, значыцца, кальвіністы заснавалі школу, а ў 1612 годзе нават збудавалі мураваны кальвінскі збор. Карацей, паважанае панства, на пачатку 17 стагоддзя тут у жодзішках жыло вельмі шмат кальвіністаў. Тут яны, значыцца, жылі, гаспадаркай займаліся, сеялі жыта, малолі муку, пяклі блінцы. Ну і, дарэчы, паважанае панства, вось тут у жодзішках і па сённяшні дзень існуе млын, вадзяны млын. Вось ён, і гэтаму млыну ўжо больш за 300 гадоў, уяўляеце? За польскім часам гэты млын належаў сям'і Кабакоў. Ну, а за саветамі ён быў закінуты, нікому не патрэбны. І вось адзін з нашчадкаў тых вось Кабакоў выкупіў гэты млын і давёў яго да ладу, і млын дзейнічае, як і колісь. І тут мелюць муку. Так што, калі у вас дома ёсць пару мяшочкаў жыта ці пшаніцы, ды няма дзе змалоць, можаце прывозіць у жодзішкі. Я дамоўлюся. Я вам скажу, паважанае панства, што вось кальвіністы тут у жодзішках пры магнатах кішках адчувалі сябе цудоўна. Ну, быў Швейцарыі, значыцца, тут жылі. Ну, але магнаты кішкі адсюль з'ехалі, і сюды прыйшлі новыя ўладары. Гэта шляхцічы комары. А шляхцічы комары, яны былі шчырымі каталікамі. І яны тут адбудавалі, значыцца, касцёльчык драўляны новенькі. Яны аднавілі тут усю каталіцкую парафію. У кальвіністаў была школа. Яны тут і сваю школку адкрылі. Ну і, карацей, пачалася паміж вось кальвіністамі і каталікамі тут, ну, такая вайна, такая своеасаблівая. І наогул, я скажу, паважанае панства, што на той час вось супраць вось кальвіністаў, ну, супраць усёй рэфармацыі і для умацавання каталіцызму у Еўропе нават быў такі створаны свой ордэн манаскі каталіцкі, гэта ордэн езуітаў. Дык вось, паважанае панства, пад канец 17 стагоддзя, значыцца, тут, значыцца, ў жодзішках уладарылі такія Барбара, вось, з роду комараў, і яе муж Казімір Міцкевіч. І ў іх нарадзіўся вось адзіны сын, гэта Адам Міцкевіч. Ну, не блытайце з паэтам Адамам Міцкевічам, бо той нарадзіўся крышку пазней і на Навагрудчыне. Ну, і я вам скажу, паважанае панства, што гэты адзін іхні сын узяў і ў 1700 годзе уступіў у ордэн езуітаў, калі яму было такі ўсяго 15 гадкоў. Ну і вось бацька памёр гэтага Адама, засталася толькі адна маці. Ну і гэты Адам, вось, стаўшы монахам-езуітам, ну, разам са сваімі сябрамі-езуітамі, давай у мамы выпрашваць, значыцца, ўсю бацькоўскую спадчыну. Ну, каб яна жодзішкі перапісала на езуітаў. Ну, Барбара гэта Міцкевіч, ну, што ж сказаць, адзіны сын. Яна, можа, хацела, каб сынок ажаніўся, каб дзеткі былі, каб унукаў няньчыць, але сын стаў монахам. Вось, ну і ёй што рабіць? Ну і, карацей, яна паддалася на ўгаворы сына і жодзішкі перапісала на езуітаў. Ну і езуіты тут распачалі такую сваю дзейнасць, што кальвіністам прыйшлося пакінуць жодзішкі. Хтось вось перайшоў з іх у каталіцтва, а хто застаўся вось такім верным, значыць, ідэям Кальвіна, то той падаўся ў тыя мясціны, дзе няма паслядоўнікаў Ігнація Лайолы.
Ну і вось пасля кальвіністаў тут застаўся іхні мураваны кальвінскі збор, які быў пабудаваны ў 1612 годзе. Вось гэты, паважанае панства. Тут зверху яшчэ была вялізная вежа, але яна была разбураная падчас вось польска-савецкай вайны. Ну і касцёлам кальвінскі збор стаў у 1820 годзе. І вось касцёл тут знаходзіцца Святой Тройцы і па сённяшні дзень. І вось гэты касцёл Святой Тройцы лічыцца помнікам архітэктуры пачатку 17 стагоддзя. Вось гэты касцёл Святой Троіцы, ён не зачыняўся ні пры адной уладзе. Ён заўсёды дзейнічаў і пры фашыстах, і пры бальшавіках. І вось у касцёле захаваўся старажытны арган, які ў Жодзішкі быў прывезены яшчэ ў 1727 годзе. І гэты арган вось ён іграе і па сённяшні дзень. Значыць, ну і вось гэты касцёл у 1937 годзе распісаў наш знакаміты беларускі мастак Пятро Сергеевич. Тут і па сёння вось захаваліся яго роспісы, а яшчэ ёсць у гэтым касцёле і абраз, напісаны Пятром Сергеевичам. У жніўні 1924 года пробашчам вось гэтага касцёла быў назначаны Вінцэнт Гадлеўскі. Гістарычная даведка. Гадлеўскі Вінцэнт нарадзіўся 16 снежня 1898 года у Поразаве Свіслацкага района. Дзеяч беларускага нацыянальнага руху, каталіцкі святар. Пасля рэвалюцыі 1917 года на з'ездзе беларускіх нацыянальных арганізацый быў абраны ў склад Беларускага нацыянальнага камітэта. Адзін з ініцыятараў склікання ў Мінску 24 траўня 1917 года з'езда ксяндзоў беларусаў, на якім заклікаў да стварення беларускай каталіцкай партыі. Прыхільнік беларусізацыі касцёла на Беларусі. Адным з першых перайшоў да казанняў на беларускай мове. Удзельнік усебеларускага з'езду 1917 года. Пасля абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі 25 сакавіка 1918 года уваходзіў у склад яе рады. Быў сябрам камітэта Мінскага беларускага народнага прадстаўніцтва. Адзін з заснавальнікаў і сталых лідараў беларускай хрысціянскай дэмакратыі. За сваю беларускую дзейнасць цярпеў ганенні з боку польскіх улад. Неаднаразова арыштоўваўся. 2 гады сядзеў у варшаўскай турме. Пасля турмы жыў у Вільні. Выступіў з ініцыятывай стварення Беларускага нацыянальнага фронту. Выдаваў газету «Беларускі фронт». Уваходзіў у галоўную раду беларускай народнай самапомачы. У ноч на 24 снежня 1942 года быў арыштаваны фашыстамі і расстраляны ў Трасцянцы. За польскім часам, калі тут ксяндзом быў Вінцэнт Гадлеўскі, тут для касцёла адбылася адна вельмі такая цікавая падзея. Вось паслухайце, што мне распавёў пра гэта мясцовы краязнаўца Мізула Олег Анатольевич. Калі ласка. Калі пробашчам нашай парафіі быў Вінцэнт Іванович Гадлеўскі,
значыць, беларускі рух набыў такую моц, што ён стаў непакоіць польскую адміністрацыю. Яны былі вымушаны выклікаць камісію спецыяльна дзеля таго, каб вызначыць колькасць прыхажан, якія адносяць сябе да беларусаў, а якія адносяць сябе да палякаў. І вось пасля нядзельнага набажэнства гэта камісія загадала, значыць, парафіянам, якія адносяць сябе да беларусаў, выйсці з касцёла налева, на левы бок, а тыя, якія адносяць сябе да палякаў, на правы бок. Так і сталася. Яны былі да непрыемнасці здзіўлены тым, што да беларусаў аднесці сябе аж 90% парафіян, а да палякаў толькі 10%. Пасля гэта члены камісіі загадалі парафіянам ізноў зайсці ў касцёл і выйсці, толькі ўжо каб беларусы пайшлі на правы бок, а палякі на левы бок. Пасля гэтага пачалася, канешне, блытаніна, людзі пачалі блытацца, пачалі сварыцца паміж сабой, пачалася бойка. Вось, так што адміністрацыя была вымушана выклікаць нарад паліцыі, каб не дайшло да забойства. Нарад паліцыі вымушаны быў з кулямёта страляць у паветра, каб разагнаць гэтых людзей. Канешне, гэтыя падзеі мелі працяг тым, што заўсёды жыхары нашага мястэчка, яны адчувалі сябе беларусамі пры любой адміністрацыі, пры любым рэжыме, пры любой уладзе. І вось за гады жыцця ў Жодзішках ксёндз Гадлеўскі разгарнуў такую шырокую рэлігійна-нацыянальную культурную работу. Ён у мясцовага насельніцтва абудзіў беларускую самасвядомасць. Ну і вось Жодзішкі сталі такім беларускім мястэчкам, сталі сваёй беларускасцю знакаміты вось на ўсю заходнюю Беларусь. Сюды парафіяне пачалі прыходзіць з іншых парафій вось да ксяндза Гадлеўскага. Ну і, канешне, гэта ўсё не падабалася польскім уладам. І ксяндза Гадлеўска за ягоную вось такую беларускасць палякі арыштавалі, пасадзілі ў турму. Ну і калі яго пасадзілі ў турму, то мясцовыя жыхары, яго парафіянне пачалі тут пратэставаць. Тут пачаліся моцныя пратэсты, і палякі спужаліся, што з-за Гадлеўскага на заходняй Беларусі можа ўспыхнуць проста паўстанне. І выпусцілі ксяндза. І вось калі на ксяндза выпусцілі, то мясцовыя жыхары, яго парафіянне, вось ад Смургоні і да Жодзішак свайму пробашчу ўсю дарогу выклалі кветкамі. Ксёндз Гадлеўскі ўсё сваё жыццё паклаў на служэнне Богу і сваёй айчыне Беларусі. Народ у Жодзішках тут, паважанае панства, ён здаўна тут быў вельмі добра адукаваны. Ну, дзеля гэта пастараліся, канешне, кальвіністы на пачатку, а пазней і езуіты. Езуіты, прыйшоўшы сюды ў 1708 годзе, вось Жодзішкі ператвараюць у адну са сваіх рэзідэнцый. Тут у 1722 годзе яны збудавалі касцёл, асвяцілі яго ў гонар святога Юды Тадэуша. Пры касцёле, значыць, яны збудавалі езуіцкі кляштар. У панскім палацы адкрываюць калегіум і пры ім школу, бібліятэку. Адным словом, езуіты тут аселі, канкрэтна і надоўга. І было тут, паважанае панства, ўсё добра, значыцца, аж да 1734 года. А ў 1734 годзе, значыцца, езуіты ўзялі і падтрымалі, значыцца, нашу шляхту вось мясцовую за тое, што яна змагалася вось за нашага караля Станіслава Ляшчынскага, які ваяваў супраць Масквы. І вось калі сюды падыходзіла маскоўскае войска, то езуіты, вядома, пакінулі Жодзішкі, уцяклі адсюль. Я вам скажу, правільна зрабілі. Бо калі маскоўцы сюды ўвайшлі, то тут яны такое пачалі рабіць, што проста страшна гаварыць, паважанае панства. Яны спалілі касцёл, спалілі кляштар, яны папалілі ўсе езуіцкія збудаванні. Ну, а сялян тут проста збівалі на горкі яблык. У сялян падбіралі ўсю жывёлу, ўсё збожжа і сышлі адсюль. І ось маскоўскія войскі тут спустошылі увесь павет за тое, што наша шляхта падтрымала нашага караля Станіслава Ляшчынскага.
І толькі праз 20 гадоў вось сюды ў Жодзішкі ізноў вярнуліся езуіты. І віцэ-рэктар калегіума Ян Корсак у 1757 годзе распачаў тут на старым месцы, дзе стаяў колісь замак Жодзішскі, будаўніцтва новага мураванага калегіума. Ну, архітэктарам гэтага калегіума стаў знакаміты езуіт, дойлід Тамаш Жаброўскі. І вось будаўніцтва калегіума цягнулася 13 гадоў, і збудаваны ён быў у 1770 годзе. І будынак таго калегіума езуітаў тут захаваўся і па сённяшні дзень. Вось ён, панове. І вось у гэтым калегіуме, паважанае панства, вучыліся дзеці розных саслоўяў. Тут не абавязкова нават было быць каталіком. Вучыліся тут па 6-7 гадоў. Навучанне было абсалютна бесплатным. Грошы за гэта не плацілі. Ну і пасля, значыць, выпускнікі, пасля заканчэння гэтага калегіума, яны маглі заставацца свецкімі асобамі. Не абавязкова было быць манахам. Тут вывучалі і нямецкую мову, і французскую мову, і філасофію, матэматыку, шмат розных навук. І яшчэ вось тут у гэтым калегіуме была музычная школа, а таксама тут у езуітаў быў і свой тэатр. Побач з калегіумам, паважанае панства, Ян Корсак вырашае будаваць, значыцца, вялікі касцёл з вялізных вось камянёў. Ну і захавалася такое паданне. Кажу, што чэрці, каб перашкодзіць езуітам, каб яны не пабудавалі касцёл, значыцца, яны пачалі камяні з лесу, дзе збіраліся езуіты іх браць на касцёл, гэтыя камяні пачалі насіць і кідаць у рэчку, ў вілію, каб не дасталіся монахам. Ну і вось гаворыць, калі ўжо чорт нёс апошні камень, то заспяваў якраз певень, і гэты камень вываліўся ў чорта з рук і ўпаў на беразе рэчкі. І вось так гэты камень тут ляжыць, кажуць, і па сённяшні дзень. Збудаваць касцёл з камянёў езуіты тут так і не збудавалі. Ну, не ведаю, наколькі гэта ім чэрці перашкаджалі, але справа тут у іншым, відаць. Справа ў тым, што ў 1773 годзе папа рымскі Клементій XIV выдаў булу аб роспуску ордэну езуітаў. І езуіты сабралі тут усе рэчы свае ў Жодзішках і пакінулі гэта мястэчка назаўсёды. Дзе вось хавалі монахаў езуітаў памерлых, ніхто не ведае. І магчыма, што менавіта вось тут, на гэтых колішніх старажытных каталіцкіх могілках. Пасля сыходу езуітаў, паважанае панства, ну, жыццё, канешне, тут не спынілася, і мястэчка бурліла сваім жыццём. І ў 1774 годзе апошні кароль Рэчы Паспалітай Аўгуст Панятоўскі Жодзішкам надае магдебургскае права. Так, паважанае панства, калісьці Жодзішкі мелі права на самакіраванне. Ну і тады ж вось Аўгуст Панятоўскі, двор Жодзішкі, значыцца, дорыць гэтаму генералу кароннай артылерыі Патоцкаму. А Патоцкі праз некаторы час, значыцца, гэты двор Жодзішкі прадае палкоўніку Тэадору Ласкарысу. Дык вось гэтыя шляхцічы ласкарысы, паважанае панства, езуіцкія калегіум перабудавалі сабе пад палац. І тут, у гэтым палацы, яны, ну, расказваць, вялі даволі такое шумнае свецкае жыццё. Ну, а пасля ласкарыусаў тут у палацы, значыцца, вялі шведскае жыццё, ну, не ведаю уже, шумнае ці ціхае, шляхцічы мілачэўскія. Ну, а за польскім часам тут знаходзілася гміна і почта. Ну, а на сённяшні дзень у гэтым калегіуме, у гэтым будынку знаходзіцца псіханеўралагічная больніца.
Апошнімі гаспадарамі, паважанае панство, тут былі такія шляхцічы бакшанскія. Ну, тут у іх была такая добрая, хорошая гаспадарка. Вось на гэтым бровары яны гналі спірт, значит, ну і бровар гэты дзейнічаў аж да Першай сусветнай вайны. Дарэчы, пабудаваны ён быў яшчэ на пачатку 19 стагоддзя. Ну, а пасля гэтай вайны, значыцца, бровар, будынак гэты выкупіла такая сям'я Дамуцёў. Ну, і тут яны жылі аж да прыходу сюды бальшавікоў. А калі сюды прыйшлі бальшавікі, то, конечно, гэту сям'ю адразу раскулачылі, значыцца, вывезлі ў Сібір. Ну, а тут, у гэтым будынку, зрабілі яны палітупраўленне. Вось, ну, пазней то яшчэ была рэстарацыя, гатэль. Ну, а на сённяшні дзень гэты будынак стаіць нікому не патрэбны. Без окон, без дзвярэй. Ну і, відаць, чакае сюды гаспадарлівых людзей. Ёсць, паважанае панство, яшчэ адна версія паходжання назовы вось гэтага мястэчка Жодзішкі. У літоўскай мове ёсць такое слово «жодзіс», што азначае па-нашаму проста «слова». А гэта значыць, што тут спакон веку жывуць гаваркія, красамоўныя, шчырыя людзі. Дай Бог усім ім здароўя і нам з вамі. Ну і да сустрэчы праз тыдзень у іншым хорошым месцы. Да пабачэння!